Пытанні, якія паступілі на тэлефонную лінію да Анатолія Маркевіча, тычыліся разнастайных галін развіцця грамадства. Традыцыйна шмат наконт жыллёва-камунальнай сферы. Жыхары аграгарадка Белавежскі выступілі з прапановай пабудаваць у населеным пункце басейн. Памочнік прэзідэнта даручыў разгледзець магчымасць з'яўлення новага спартыўна-аздараўленчага аб'екта ў гэтым населеным пункце. А жыхары раёна Замасты Камянца звярнуліся з просьбай пасадзейнічаць у пракладцы каналізацыйных камунікацый. Анатолий Маркевич выказаў меркаванне аб неабходнасці правядзення схода грамадзян з прадстаўнікамі камунальнай службы, а таксама ў распрацоўцы каштарыса для адпаведнага кааператыва. Увогуле праблема новых каналізацыйных камунікацый, а таксама водазабеспячэння актуальна для розных куткоў рэгіёна. У вырашэнні іх дзяржава аказвае дапамогу жыхарам. В наших городах, населенных пунктах сельской местности, и государство предусматривает очень хорошие льготные условия, имея в виду, часть расходов берет на себя бюджет. То есть часть расходов, безусловно, несет сам гражданин, но и хорошую часть берет на себя бюджет. Этим надо пользоваться. Яшчэ адзін жыхар раённага цэнтра прыйшоў на прыём асабіста. Мужчыну хвалюе суседства з мясцовым прадпрыемствам, вытворчасць якога парушае пакой жыхароў моцным шумам. Не дапамагаюць нават усталяваныя ахоўныя экраны для рэфрыжэратараў, што знаходзяцца побач з домам камянчаніна. Мы не требуем закрытия предприятия. Естественно, пусть работает, пусть платят налоги, рабочие места. Это все понятно. Но надо, чтобы привели в нужные рамки. Понимаете? Чтобы делали, как полагается, и работали, как полагается. Никому не мешали жить. И все. Больше ничего. Анатолий Маркевич падкрэсліў, што ёсць магчымасць для ўрэгулявання пытання такім чынам, каб захаваць і дзейнасць самога прадпрыемства і не парушаць пакой жыхароў. Да верасня бягучага года арганізацыі неабходна падрыхтаваць адпаведную дакументацыю. Данная документация должна пройти экспертизу. То есть все вот эти вопросы, которые называете вы по запахам, по шуму, они там должны быть отражены. И организация должна четко спроектировать, что нужно сделать самому предприятию для того, чтобы эти вопросы снять. Усяго на гарачую лінію да памочніка прэзідэнта ў Камянцы звярнуліся 7 чалавек, з якіх самога раёна толькі 4, астатнія з Баранавічаў і Брэста. Анатолий Маркевич гэта лічыць добрым знакам у сацыяльна-эканамічным развіцці района. Я считаю, что Каменецкий район он является одним из примеров очень такой детальной и серьезной работы с обращениями граждан. Ведь работают не только на уровне исполкома, работают все службы. Занимаются обсуждением проблем руководителей предприятий, организаций, депутатский корпус. То есть слышат людей, вникают в суть проблем и очень детально и быстро реагируют на те посылы, на те задаваемые вопросы нашими жителями. Усе звароты грамадзян Анатолий Маркевич узяў на асабісты кантроль. Вераніка Якавец, Сергей Мацвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».